Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Яна Запольская, беларуская радыёрацыя. Побач мой калега Улад Грынеўскі. Вітаем у студыі фестывалю абуджаных тутака. І тэма нашай чарговай размовы культура. Моцную назву далі, на маю думку, арганізатары для гэтай размовы. Культура мацней за дыктатуру. Будзем у гэта верыць, гэтага трымацца. Вельмі прыемна мне прадставіць нашых сённяшніх гасцей. Сергей Будкін, беларускі музычны прадусар, аўтар шэрагу праектаў. Цяжка, Сергей, пералічыць усе гэтыя праекты, іх шмат і шмат вельмі цікавых. Цяпер кіраўнік Рады беларускай культуры, шчыра вітаю. Сяржук Доўгушаў, музыка, мульціінструменталіст, этнограф, ініцыятар спеўных сходаў, таксама кіраўнік установы «Традыцыя», шчыра вітаю. І беларускі паэт, перакладчык Андрэй Хаданович, лаўрэат прэміі Гідройца, таксама лаўрэат прэміі Наталлі Арсеньевай за кнігу паэзіі «Школа травы». Шчыра вітаю. Вітаем наших шановних гостей. Ну, сапраўды пагаварым мы пра культуру. І першае пытанне, можа, нават такое глобальнае. Здаецца, калі нават гаварыць пра нейкі гістарычны кантэкст, развівацца беларускай культуры заўсёды было дастаткова цяжка. Узгадаць там, не ведаю, пачатак 20-го стагоддзя. А ці зараз не найгоршыя часы беларускай культуры? Хто возьмецца адказаць на гэта пытанне найперш, каб акрэсліць? Шановные сябры, мне здаецца, што для беларускай культуры ніколі не было асабліва лёгкіх і камфортных часоў, і мы не спецыяльна як бы прывыклі да нейкіх цеплічных умоваў. Заўсёды рабілася і робіцца нешта насуперак нібыта аб'ектыўным абставінам, якія з аднаго боку перашкаджаюць, але з другога боку ёсць выклікам для цябе. Калі табе баліць, калі ты шчыра разумееш, што як там, помните яшчэ той палітычны мем, что-то не так, да? Так, памятаем, да, была гісторыя. Дзеячы культуры маюць крыху, можа быць, танчэйшую скуру, і першыя пачынаюць, як тыя рыбкі ў акварыуме, рэагаваць і паказваць, што напраўду нешта не так баліць. Я думаю, што зараз культура з аднаго боку выконвае тэрапеўтычную ролю. Яна дазваляе чалавеку схапіцца за нейкую, можа быць, нават уяўную кропку апоры, уздыхнуць, калі цяжка дыхаць. Колькі месяцаў таму, да, характэрная песня сумесная была Вольскага і Пугача, да, пра подых менавіта, пра дыхаць, да. З другога боку, ну, культура, якая існуе нібыта па-за інстытуцыйнай падтрымкай. У нас ніхто ніколі на афіцыйным дзяржаўным узроўні не займаўся сістэматычнай культурнай палітыкай. Дзяржава, рэжым, найлепшае, што маглі для культуры рабіць, гэта не ўмешвацца, да, не шкодзіць, не забараняць. Не ўмешаліся, не пашкодзілі, шчыры дзякуй, жывем далей. Сёння, на жаль, апошнія месяцы, да, пасля таго, як наш свет зрабіўся казачна палярным, чорна-белым, з аднаго боку тупы, абсалютна некультурны чорны гвалт, наш супраціў і наша салідарнасць не магла не мець культурнага вымярэння. Да, гэта частка мірнага супраціву. Песні, танцы, плакаты, вершы. Ну то і рэжым адпаведна зразумел і зафіксаваў нас як ворагаў. Ну, давялося і даводзіцца зараз усё мацней з гэтым сутыкацца. Таму частка беларускіх культурных дзеячаў па-за межамі Беларусі, але з іншага боку абмежаваць культуру як бы ў інтэрнэце, у свеце сучасных тэхналогій, да, у свеце інтэрнэту немагчыма. Таму якая розніца, я не ад хорошага жыцця, безумоўна, не ад добрага так кажу, дзе ты вяшчаеш, да? Таму хтосьці выказваецца ў Вільні, хтосьці выказваецца ў Кіеве, хтосьці выказваецца ў Варшаве, а хтосьці насуперак усіму і не гледзячы ні на што працягвае выказвацца ў Менску і іншых беларускіх асяродках. Ну і найважнейшае таксама, каб
пачулі цябе, так? Спадар Андрэй, вось таксама з вами яшчэ зараз я хацеў бы удакладніць, ці правільна я вас зразумеў, што паводле вас сучасная беларуская культура гэта удыхнуць паветра, каб дыхаць? Гэта стварыць, як на мяне, гэта стварыць пазітыўную навіну, як выспачку у сярод негатыўных навінаў, да? Пра гвалт, пра адчай, пра безнадзейнасць. І раптам ты нешта гаворыш, раптам ты нешта спяваеш. Калегі гэтым дзеляцца. Лайк, шэр і гэтак далей. Да? Мы не мусім быць як бы лінівымі, мы мусім штосьці... Хочаш свята, ствары яго сам. Сёння яго ствараць зрабілася складаней з аднаго боку, з тэхнічнага, але з другога боку свет настолькі сапраўды двухполюсны, настолькі раней мы б сказалі, што ёсць 1000 адноснасцяў, 1000 адценняў чагосьці шэрага, пераходнага, як паглядзець. Зараз мы па-ранейшаму відавочна бачым, дзе дабро і зло. Таму можам сказаць, што культура, можа быць, зрабілася крышачку грамчэйшай, мы мусім большы націск на выказванне рабіць. Можа быць, зрабілася больш наіўнай такой. Хочацца верыць, што гэта ўсё не сыходзіць у публіцыстыку. Хочацца верыць, што мы непазбежна дажывем да лепшай сітуацыі і яно захавае сваю актуальнасць не толькі як гістарычны ўспамін. Вось так людзі на мяжы з безданню, да, штосьці рабілі, крычалі. Хочацца верыць, што ствараецца штосьці не толькі палітычнае, не толькі грамадзянскае цікавае, але і мастацкае цікавае выказванне. Я прапаную звярнуцца вось да падзей мінулага году, да гэтых масавых акцый пратэсту, якія праходзілі. Вось, спадар Андрэй, вы прыгадалі вось песні, пляскі, так? І прыгадваецца менавіта вось гэты складнік гэтых песен, плясак. Ну, пачыналі, напэўна, са знакамітых муроў. Усе пратэсты пачыналіся са знакамітых муроў, а пазней паўстала цэлая плынь музычная, якую мы так, ну, умоўна назовем музыка пратэсту, так, або музыка абуджэння, хто як хоча, ну, музыка пратэсту найчасцей гучала. Людзі выходзілі пад спевы, людзі выходзілі з музыкамі на чале. Вось гэта было прагназавана, гэта было каардынавана. Як вы гэта ацэньваеце? І ввогуле, ці быў, скажем, досвед, вы бачылі такога пратэсту ў іншых краінах? Не ведаю, можа, Сергей? Ну, натуральна, лялькаводаў не было, і гэта было абсалютна стыхійна, не па сцэнары, і ў гэтым была прыгажосць. Потому што тое, што мы назіралі на вуліцах Менску ў жніўні, верасні, фактычна гэта быў такі, я не ведаю, ці пагадзяцца астатнія, атмасфера карнавала. Потому што гэта было абсалютна мірнае выказванне сваіх думак і, в прынцыпе, дэманстрацыя сваёй свабоды ўласнай. Я на доўгі час кудысьці запіхівалася, так? Хаця я вось не люблю, тут прагучала слово, вось там, Зміцер сказал, штосьці пра ахвярнасць, там вось штосьці там прыгняталі, уціскалі заўжды бедных беларусаў. Я вельмі не люблю, калі так кажуць, потому что так, у нас так склалася гісторыя, што ніколі не былі спрыяльнай умовы для развіцця культуры, і толькі калі агарнуць 20-е стагоддзя, ну там трагедыя на трагедыі, як бы з розных бакоў гэтую нашу тэрыторыю там дзялілі, і ў тым ліку культуры было не соладка, так, а рэпрэсія 30-х это наогул як бы, ну, просто адкінула назад, потому что фактычна эліта была знішчана. Але гэта не ахвяры, гэта героі, і вось той назапашаны патэнцыял, які ў тым ліку быў закладзены нашымі там ранейшымі творцамі, ён вось назапашваўся. І калі вярнуцца ў сучасную Беларусь, напэўна, то з моманту, як знялі чырвона-белы сцяг з дома ўрада в 95-м, в прынцыпе, беларуская нацыянальная культура разглядалася вось гэтым рэжымам як чужая, абсалютна. Поэтому, ну, сапраўды, тут Андрэй все слушна сказал, такое адчуванне, што казаў я, потому что нават такія ж канструкцыі. Таму тут не можа быць дыскусіі, як я казаў перад пачаткам. Натуральна, все гэта развівалася насуперак, і калі мы уявім, што калі б гэта яшчэ заахвочвалася, калі б гэта падтрымлівалася, калі б былі нейкія распрацаваныя дзяржаўныя праграмы падтрымкі не паводле лаяльнасці, да, да рэжыму,
не паводле там астаткавага прынцыпу там прынцыпе бюджэтавання так культуры, а калі б гэта ўсё ж таки стаяла на пачатку і было ўсведамленне на вышэйшых узроўнях, што гэта надзвычай важна выхоўваць беларусаў і рабіць так, каб людзі адчувалі сябе беларусамі, то мы бы не сутыкнуліся з такой трагедыяй, якая адбылася год таму. Натуральна, што я ўжо гэта неаднойчы недзе ў нейкіх інтэрв'ю казаў, уявіць тое, каб прыхільнік Лявона Вольскага, але ў шлеме, да, і з дубінкай біл свайго апанента, нават на нейкі загад, нават калі там такія абставіны, нават калі яму страшна за сваю сям'ю і згубіць працу. Ну, гэта нереальна, так? Нереальныя паметкі на спінах фламасцерамі. За тое, што чалавек размаўляе па-беларуску, значыць, яго трэба дадаткова прапусціць па калідору ганьбы. Не было бы вось гэтага ўсяго, калі б, уласна кажучы, не знялі бы чырвона-белы сцяг з дома ўраду 95-м. Поэтому я ўжо забыл пытанне, але сэнс у тым, што беларуская культура мацней за дыктатуру. Гэты слоган мы запусцілі ў сувязі з міжнародным тыднем беларускай культуры. Пра гэта асобна, я так разумею, будзе нейкая размова. І ёсць абсалютная перакананасць, што культура пераможа. І гэта будзе даволі хутка. Сергей Каляваска, вось вы як прадстаўнік беларускай культуры таксама. Падсумоўваючы вось гэтых два нашых пытання, вы больш артыст сябе адчуваеце ахвярай ці вось тым артыстам, якім імкнецца знайсці, злапаць, удыхнуць тое паветра? Здаецца, неяк так вельмі гэта ўсё негатыўна. Можа, вы троху нам пазітыву раскажаце? Вельмі слушна все сказали калегі. Мне падаецца, асноўны важны момант зараз сапраўды супольных спраў, сапраўды супольных дзеянняў, супольных твораў, і мы можам гэта захаваць, мы можам гэта працягваць, так? Вось як казалі, і Андрей казаў, Сергей, што нягледзячы, дзе мы не былі б, мы фарміруем, мы ствараем вось культуру. І мы можам яе вось з Вільні, там, з Варшавы і так далей накіроўваць на Беларусь. Важна, каб гэта было, каб гэта працягвалася. І аднойчы мне сказалі, вось, не памятаю дзе, ці в Берліне я быў, што задача стварыць сваё панство, так? Стварыць сваю вось такую просто магутную такі цэнтр культуры, да, які будзе, вось ён зараз тут, але ён вернецца, абавязкова вернецца ў Беларусь. Ну так, але сама па сабе гэта ненармальная сітуацыя, пагадзіцеся, што мы вось размаўляем пра тое, што ў нас ёсць цэнтры культуры, нашай беларускай культуры, альбо ў Вільні, альбо ў Варшаве, альбо яшчэ недзе. І, ну да, праблема, ёсць вялікая праблема, і гэта акурат зноўку тая ахвярнасць прадстаўнікоў беларускай культуры. З другого боку, ну, все разумеюць, што такі час зараз і это акупацыя. Ну, што мы можам зрабіць? Мы павінны не згубіць таго, што маем, а памножыць і пабольшыць. То есть не будзем дыскутаваць пра тэрміны, так? Вось усе пагаджаюцца, што гэта акупацыя зараз у Беларусі, і таму нармальна, што беларуская культура развіваецца, ну, за мяжой, на жаль. На вялікі жаль. Ну, я не пагаджаюся, потому што беларуская культура не мае геаграфічнай прыналежнасці ў прынцыпе, потому что, ну, гэта суцэльны сусвет. Дзе знаходзіцца творца ці арт-менеджер, гэта яго праблемы, так? Ён можа знаходзіцца ў Мінску, але тады ён робіць такі выбар, і хутчэй за ўсё яго праекты не будуць рэалізаваны. Хутчэй за ўсё нехта нечага не атрымаецца, нехта некуды не поедзе і не даедзе, як вот у сувязі з нашай працы, да? Потому что мы вывозім тых людзей, якія робяць нейкія арганізацыйныя рэчы в плане дапамогі, да? В плане таго, каб творцы былі запатрабаваны, каб яны мелі нейкія выхады, каб паказаць сваю творчасць, і тым ліку бюджэты, да, на нейкія мерапрыемствы, на выставы, канцэрты. Поэтому наконт вот тэрыторыі абсолютно не згодны, потому что я прапаную ўсё ж таки лічыць Беларусь нейкая таким агульным сусветам, на карысць якога працуюць людзі ў розных кропках, і гэта могуць нават быць не беларусы, там, з пашпарта, я не ведаю, з прапіскі, і нават з мовы, так? То есть яны могуць па-руску размаўляць ці па-ангельску, і гэта ўсё не важна. Важны вось гэты канкрэтны ўнёсак вось в гэты наш сусвет. Ну, прагучала такое, вы хочаце?
Я б дакінуў рэпліку. Вот я апошнія 20 год студэнтам выкладаю гісторыю літаратуры. У 18 стагоддзі падчас росквіту асветніцтва ўзнік такі тэрмін. Французы прыдумалі «République de lettres» – літаратурная рэспубліка. Яна існавала па-над межамі, і гэта была хутчэй вот такое энергетычнае поле інтэнсіўнага абмену прагрэсіўнымі ідэямі. Да? Валадары думак фармулявалі, а людзі ў розных краінах, зрэшты, не было такіх акрэсленых роляў, можна было чытаць і ўключацца ў гэтыя дыскусіі. Істотна, што ідэі, творы пачалі служыць як бы грамадству, правакаваць грамадства, да, правакаваць рэзананс. Мае любімыя пісьменнікі-асветнікі ў сваёй біяграфіі у найлепшых сярод сваіх найлепшых дасягненняў запісвалі Вальтэр. Людзей, уратаваных ад вогнішча інквізіцыі. Яны сваёй публіцыстыкай, сваімі... Фактычна, сёння б сказалі, што Вальтэр праводзіў сваю старонку, блог у інтэрнэце, да, і вынікам гэтых допісаў рабіліся ўратаваныя жыцці, да, перамога прагрэсіўных ідэй над цемрашальствам, над чымсьці змрочным і кансерватыўным. Мне здаецца, у гэтым палярным грамадстве мы таксама не маем выбару, мы выходзім з ідэямі любові супраць ненавісці, да, талерантнасці супраць чагосьці вось такога кансерватыўнага. У мяне з лёгкай рукі лецца нават на майцы напісана, што мы не будуем муры, мы будуем масты, да? А муры мы, канешне, разбураем. Спадарства, я хачу звярнуцца таксама, калі ўзяць досвед, не першы раз прадстаўнікі музычнай культуры найперш. Таксама іншыя прадстаўнікі нашай культурнай сферы сутыкаюцца з забаронамі. Сергей, напэўна, лепш за нас усіх тут прысутных ведае, што такое чорныя спісы, якія ўжо неаднойчы з'яўляліся літаральна дзень-два, так мы атрымалі гэты новы. Заўсёды пазней прыходзіла гэтая, скажам так, умоўна адліга. Што было, можа, Сергей, да цябе найперш звярнуся, што было гэтым пераломным момантам, што прыводзіла да гэтых зменаў, калі гэты чорны спіс знікаў, і музыкі зноў прыходзілі на сцэну, і якой ты бачыш магчымасць гэтую цяпер? Ці можа у культуры быць гэтая адліга, скажам, асобна ад зменаў агульна ў беларускім грамадстве? Я, напэўна, пачну адказваць з канца адносна цяперашняй беларускай рэчаіснасці, сумнай рэчаіснасці, так, але я стараюся, імкнуся глядзець неяк на гэта пазітыўна. І зараз, напэўна, я бы вызначыў, што беларуская сучасная культура знаходзіцца на стадыі такога назапашвання, так? Потому што да тэрыторыі, уласна, беларускай, то натуральна, што творцы зараз цалкам пазбаўлены магчымасці граць, выступаць, рабіць выставы, якія судакранаюцца неяк з тэматыкай асэнсавання. Фактычна ім забаронена думаць, так? Фактычна ім забаронена дзяліцца сваімі думкамі, думаць хіба што яшчэ не. Мы да гэтага, напэўна, прыйдзем. То бок, любая рэфлексія з нагоды таго, што адбылося, яна ўжо дакладна трапляе пад забарону, і ўжо творца разумее сам нават. І гэта горшае, што я не буду гэту песню запісваць зараз, не буду здымаць гэты кліп, я не буду спрабаваць рабіць гэтую выставу, потому што яе ўсё адно забароніць. І, в прынцыпе, такія моманты ў нашай гісторыі ўжо былі. Гісторыя чорных спісаў пачынаецца ад той самай кропкі, пра якую я згадаў, зняццё сцяга з дома ўраду. Тады гурт «Новае неба» запісаў песню «Прэзідэнт, ідзі дамоў», і аўтаматычна ўся гэта супольнасць патрапіла пад першую забарону, і потым так перманентна выплывала і ўплывала ўсю гэту стадыю, і там паступова расла колькасць музыкаў. І дайшло да таго, што зараз нават забараняюць там рускі рэп, так, рускіх рэпераў, якія маюць нейкія там думкі. То бок ужо забарона разраслася настолькі, што яна не праходзіць па мяжы моўнай, так, і нейкай нацыянальнай. Яна праходзіць па мяжы мы і яны. І вось іх, ворагаў для рэжыма становіцца ўсё больш, а вось прадстаўнікоў рэжыму становіцца ўсё менш. Яны драбнеюць, але яны цяпер адстрэльваюць. Цяпер яны ўжываюць нейкія метады, якія... Гэта апошні крык перадсмяротны, я бы вызначыў гэта як агоню.
Таму з забаронамі все было вось так, як на арэлях, але ў прынцыпе я спадзяюся, што мы прыйдзем сітуацыю, калі не будзе забаронаў, нават калі прыйдуць да ўлады дэмакратычнай сілы. Потому што вось гэты страшны момант, пра які нам таксама трэба разважаць загадзя, каб быць трошкі хаця б маральна падрыхтаванымі. Потому што будзе прага помсты, будзе жаданне не дапусціць кудысьці там паквітацца з ворагамі умоўнымі, так? І натуральнымі ворагамі. І тут вот трэба быць гатовым да гэтай размовы, потому што мы можам зрабіць тыя ж памылкі і сітуацыю завесці ў тую ж кропку, калі мы паставім умоўную дрыгу, да, там на чале цэнзараў, якая не будзе там чырвона-зялёных там пускаць і ўсю сімволіку як бы гэтую забараняць, так? То бок мы не павінны спускацца да гэтага ўзроўню. І важна пра гэта пачынаць думаць, потому што эмоцыі пакуль, конечно, зашкальваюць у кожнага, напэўна, хто дазнаецца пра чарговае затрыманне, так. І не варта паўтараць, я так разумею, памылкі, скажем так, якія зараз мы ўжо назапасілі. Скажыце, ласка, шаноўныя, а вось прысутнасць, скажем так, у чорных спісах, гэта нейкія праблемы пэўныя, ці можа гэта ганарова, улічваючы, як развіваюцца падзеі і улічваючы, на якіх баках мы зараз знаходзімся, скажем так. Бо, ведаеце, калі мы гаварылі пра беларускую культуру, я хацеў таксама такую тэму закрануць, але мне здаецца, калі ўжо мы туды пойдзем, славянскі базар, гэта ж таксама беларуская культура, але гэта беларуская культура, якая знаходзіцца на тым другім баку. Але давайте зараз вось пра гэтыя спісы, вось як сябе можна адчуваць. Так, на сёння нават тыя, которые заўсёды выступалі на розных дзяржаўных мерапрыемствах, яны таксама знаходзяцца ў чорных спісах. Я, напрыклад, не ведаю нікога, хто зараз не ў чорным спісе, вот на сённяшні дзень, з такіх адэкватных і таленавітых выканаўцаў. Таму я так не скажу, што это альбо гонар, альбо неяк сумна. Увесь светлы бок у чорным спісе, калі вот так колерамі гуляць. Вельмі паэтычна, так. Ну так, бо у нас Андрей Хаданович ёсць, таму паэтыка Спадар таксама. Андрэя, можа, каб вы падзяліліся досведам, бо калі музыка трапляе ў чорны спіс, зразумела, ён не мае выступаў, так, ну можа дзесьці за мяжой. Усё ж такі у пісьменніцкім, у асяроддзі паэтаў, пісьменнікаў, літаратараў гэта выглядае троху іначай, так разумею. Гэта як бы, ну, две думкі паспрабую агучыць. Па-першае, заўсёды улада, рэжымы ўсіх краін і часоў ужывалі папераменна тактыку бізуна і перніка. Мне здаецца, у сённяшняга рэжыму, у ягоным сённяшнім сістэмным, глыбокім, татальным крызісе, да, нізкім рэйтынгу, дэфіцытам любові, скажем, людской, да, не засталося перніка ўвогуле. Я так на сябе на хвілінку задумаўся, што мусіў бы той бок прапанаваць, каб нармальны творца, да, які паважае сябе, дзе-небудзь выступіў і што-небудзь пазітыўнае пра гэта сказал. Мне здаецца, ўсё так відавочна, што няма знікла спакуса, да, якой можна было паддавацца. Выбару не засталося. А непасрэдна адказваючы вось на апошнюю частку вашага пытання, ну, для мяне, напрыклад, гэта заўсёды былі кантакты з людзьмі, якія на месцы ішлі на пэўную рызыку, бралі на сябе пэўную адказнасць і праяўлялі нейкую ініцыятыву. Калі нават у досыць кепскаватыя часы, не такія страшныя, як зараз, але некалькі гадоў таму, дырэктар ці дырэктарка бібліятэкі, дэкан ці дэканка факультэта таго ці іншага, ці рэктар, настаўнік ці дырэктар ці завуч у нейкай школе, настаўнік беларускай мовы ад самых элементарных, да, запрашаў, не гледзячы на гэта, можа быць не афішуючы, да, можа быць ціха, спакойна, не думаючы пра негатыўны нейкі, у сэнсе не дапускаючы нейкага негатыўнага розгаласу, да. Аналагам гэтым нейкія закрытыя вот дваровыя чацікі, да, куды па магчымасці лепш не дапусціць іншыя вочы, іншыя вушы, і так арганізоўваць. Я думаю, што шляхі партызанскія, можна сказаць, шляхі, яны будуць шукацца і знаходзяцца. Хоць сёння іх знаходзіць у Беларусі нашмат цяжэй
І гэтая рызыка і гэтая адказнасць у разы вырасла для канкрэтных людзей. Мы ведаем, як бываюць уварванні просто у месцы канцэртаў, да? Арышты не толькі артыстаў, але і затрыманне ўсёй публікі у зале. Мы мусім быць, нашы калегі мусяць быць маральна да гэтага гатовыя. І вось уявіце, да вас выходзяць на кантакт і гавораць: спадар Андрэй, вось напішыце вершык які-небудзь добры пра беларускую стабільнасць, а мы вам дадзім вось гэты кантакт з вашай публікай, дазволім вам праводзіць мерапрыемствы, збіраць, не ведаю, стадыёны людзей, перад якімі вы будзеце прамаўляць. Толькі адзін вершык пра беларускую стабільнасць, пра зялёна-чырвоны сцяг, ну, можа, 4-радкоўе, можа, акурат, можа, зараз нешта такое можам прыдумаць, так? Слухайте, мы ж залежнікі сваёй рэпутацыі, кожны заложнікі, да? Мы залежам ад яе. Залежнік — гэта нейкі выпадковы неалагізм атрымаўся. Я думаю, што кожны ж у адказнасці за тых, каго прыручыў, да? Слухачоў, калегаў. Гэта вельмі важная штука, узаемная павага ўнутры цэху літаратараў ці музыкаў, ці гэтак далей. Хто захоча зрабіць хаця б адзін жэст, каб потым прыстойныя людзі не паціскалі яму рукі. Гэта зашмат рэчаў стаіць на коне. Да? Я да таго, што гэта не ахвярны нейкі альтруізм, гэта элементарны, з элементарнага эгоізму. Мне здаецца, ніхто з тых, каго мы б называем лідарам думак, такога не зробіць. Яшчэ раз паўтараю, у рэжыма проста няма такіх пернікаў, каб заахвоціць. Шановные, я хочу представить, долучилась до нас еще одна гостья, Наталья Задзяркоўская, былая начальница управления культуры и народной творчасці Министерства культуры Беларуси, а теперь адказная за культуру и национальную спадчыну у Народным антыкрызісным управлении. Шчыра вас вітаю. Таксама вас шчыра вітаю. Па-першае, прабачце, гэта была дарога, былі некая нечаканасць, што прабачце, што спазнілася. Спяшалася вельмі, таму што сама назва фестываля, фестываль абуджаных, для мяне неяк вельмі блізка да душы і да розуму. Я з ліку тых беларусак, якія абудзіліся ў 20-м годзе, менавіта поўнасцю абудзіліся, бо тое, што было ў краіне, вядома ж, было неяк бачна. Ведаеце, але да 20-го года існаваць у гэтай адной з паралельных рэальнасцей, пераходзячы, разумеючы, што атрымліваецца у краіне справы не вельмі добрыя, але неяк існаваць могла да 20-го года, які змяніў, абудзіў і таму. Калі ехала сюды, бачыла у Сергея у вас у каментах, чаму фестываль абуджаных было басовішча, чаму назву ранейшую не ставілі. І вось такая думка, што фестываль абуджаных гэта ў гэтым годзе, у гэтым месцы, гэта вельмі тое, што трэба. Спадарня Наталя, можа яшчэ адразу да вас пытанне. Я хочу вярнуцца трошку да пачатку нашай размовы і акурат да таго, што казаў Сергей, які, так назову, меў закіды да чыноўнікаў ад культуры, у тым ліку да Міністэрства культуры, ад якіх у тым ліку залежала тое, у якім, скажем, перманентным крызісе часам існавала наша беларуская культура. Наколькі гэтыя закіды таксама прымаеце да сябе і наколькі рэфлексіўна ацэньваеце гэтую таксама сваю працу? Я толькі паправлю, потому что слово Министерство культуры тут не гучало ў прынцыпе. Дала ўжо ад сябе, скажем. Які явно не стварала Міністерства культуры, потому что это было на іншым узроўні абсолютно. Міністерства культуры просто нічога не рабіла. Это галоўнае дасягненне Міністерства культуры за 26 год, потому что мы прабіваліся, я памятаю, на сустрэчу да Святлова, калі он был міністрам культуры, казаў, што нічога не магу зрабіць. То есть он ні да, ні нет, ні кукареку, і это як бы в прынцыпе тычылася ўсіх міністраў культуры з пераменным поспехам. І хіба што толькі Латушка сапраўды на гэтай пасадзе хоць нешта зрабіў. То есть не ў бок нуля, а ў бок плюса. Да? Все астатняе, калі я не памыляюся, калі я нікога не забыл, это где-то мінус ці 0.
Зрозумела. Ага, не першы раз чую пытанне у свой бок пра гэта. Асабіста мне ў гэтым плане пашанцавала ў тым сэнсе, што калі я працавала ў міністэрстве, у мяне кіравала народнае творчество, музеі і бібліятэкі. Гэта не былі, дзякуй Богу, дзяржаўныя спецыяльныя мерапрыемствы. Ось, там бы было б зараз складаней выказвацца. Ось, рабілі сапраўды Сергеевы правы культура і культурныя мерапрыемствы. Асноўнае рашэнне па іх прымала нават і не міністэрства, а тое, хто у нашай краіне разбіраецца ўвогуле ва ўсіх рэчах, ад ідэолагаў, ад прамысловасці, медыцыны і гэтаксама культуры. Таму што сапраўды некія культурныя падзеі, яны заўсёды ўзгадняліся, асабліва калі яны былі буйныя, яны ўзгадняліся на самым версе. Але, скажем, вы паміж сабой працуючы гэта абмяркоўвалі, вы ўжо асабіста мелі свой погляд на гэтае ўсё, вы гэтым цікавіліся? Ці быў сабатаж, скажем так, нейкі? Не, зразумела, цікавілася і разумела, што дзе адбываецца не тое, а ўвогуле, ведаеце, нават мае калегі, якія займаліся так званымі дзяржаўнымі спецыяльнымі мерапрыемствамі. У нас у кулуарах, напрыклад, славянскі базар, яны самі называлі славянскі пазор. Гэта бы такі, добрую справу так не назовуць. Разумелі, і ось я ўспамінаю сваю каманду, якая таксама пасля майго звальнення пайшла за мной. Гэта было 4 з 5 чалавек управлення, мы пакінулі працу. 2 зволі, 2 пайшлі з намі. Мы разумелі, і асноўнае, што мы рабілі, калі атрымлівалі даручэнне, вось якое мы разумелі, што будзе не на карысць, а от нешта каму-то ў голову прыйшло, і гэта будзе дрэнна для тых устаноў, якія мы курыруем, ці некага мерапрыемства. Мы заўсёды збіраліся і от у сваёй такой цеснай камандзе вырашалі, як яго абысці. Гэта былі апошнія годы, як не нашкодзіць. І такіх чыноўнікаў, паверце, сярод знаёмых было таксама многа, і зараз я манітору сітуацыю па былым калегам, якія ў іншых ведомствах, а большая частка з іх таксама ўжо не змагла знаходзіцца ў сітуацыі. Наступіла тая кропка, пасля якой кожны ўжо зрабіў свой выбар. І большасць з маіх сяброў, з кім працавала, з кім больш-менш сябравала па-за межамі работы, яны зараз ужо не працуюць. Зараз сітуацыя, я вярнуся к слову абуджэння, якое мне вельмі спадабаецца, яны праснуліся і зрабілі свой выбар. І таксама, дарэчы, далей я б хацеў бы пра абуджэнне, зачапіцца таксама за гэта слово, якое вы нагадалі. Давайце людзі шукаць нейкія пазітывы, так? Ці вось тое, што сапраўды 20-й год, скажам так, збольшага абудзіў беларусаў, гэта адно такое дасягненне. І калі мы гаворым пра прадстаўнікоў культуры, ці зноў жа абуджаныя вось гэтыя беларусы, скажам так, нават, якія сталі больш цікавіцца, напрыклад, беларускай культурай, нацыянальнай нашай беларускай культурай, не славянскім базарам, ці гэта таксама вось нейкі такі пазітыў, пра які мы можам зараз расказаць у сённяшнім 2021 годзе? Канешне, ёсць і такія, хто абудзіліся і расчараваліся, вядома. І вось часам я ўзгадваю то, калі прыязджаеш у Беларусі нейкі раён там, і часам людзі пытаюць, а у вас песні вясёлыя, так? Ці кажуць, а можна вясёлую песню? Мне падаецца, у беларусаў часам такі вось заўсёды не хапае нам пазітыву, хочацца вясёлых песен, а чаму такое? Не, трэба сапраўды такі час, што шмат всяго зразумець, не толькі атрымаць нейкія такую порцыю пазітыва, радасці такой часовай, а потым, калі это адбяруць, адразу расчаравацца, ўсё, нічога не атрымалось, пойдём домой, так? Не, сапраўды
сапраўды зараз такі час, каб людзі шмат яшчэ больш зразумелі, яшчэ больш цікавіліся, сапраўды такі ёсць. Нават прыклады, калі сапраўды не цікавіліся ні гісторыяй, там, ні нашымі сімваламі, ні нашай традыцыяй, яны пачынаюць цікавіцца. Гэта сапраўды вельмі прыемна. Ці, скажем так, пашырэнне беларускай мовы таксама адбылося, бо незалежная культура, то пераважна беларускамоўная, напрыклад. Гаспадар Андрэй, напэўна, да вас такое пытанне, бо вы спецыяліст адмысловец у гэтым накірунку слова. Мне здаецца, што беларуская мова так у свядомасці грамадства нашага, от яна трапіла ў той же самы шэраг, што і нацыянальныя сімвалы, да, якія перажываюць росквіт, чарговае нараджэнне, уже не другое, а чарговае. Да? Улетку яшчэ летась былі ідэалісты, якія думалі, ну вот прыйдуць людзі з чырвона-зялёным сцягам, прыйдуць людзі з бел-чырвона-белым. Помніце, гэтыя ідэалістычныя здымкі, яны абышлі інтэрнэт, хлопец і дзяўчына, яны абдымаюцца, цылуюцца, а на плечах кожнага такі ці такі сцяг. Да? А потым з'явіліся аўтазакі з чырвона-зялёнымі сцягамі, што зрабілася самабойствам, самазабойствам, да, самагубствам усяго гэтага. Я разумею, што як бы цяжка не было начапіць бел-чырвона-белы значок, бо гэта рызыка ўжо нават не толькі свабодай, а часам здароўем, жыццём, вывучыць мову яшчэ складаней. Да? Але тое, што з'явілася на ўзроўні жэстаў, на ўзроўні першых крокаў, вялізнае запатрабаванне гэтага. З'явілася больш лаяльнае, больш цёплае стаўленне. Я, як чалавек, які пераважна звяртаецца па-беларуску да небеларускамоўных суразмоўцаў, адчуў гэта. Вялікая колькасць рускамоўных калегаў пачала са мной дачыняцца кароткімі беларускімі фразамі, у якіх яны ўпэўненыя, што не зробяць памылку. Рускамоўныя паэты пачалі казаць мне прывітанне і пакуль, пачынаючы ад прыўкраснага нашага фантастычнага Дмітрыя Строцава і заканчваючы шматлікімі рускамоўнымі аўтарамі. Да? У гэтым сэнсе моя вялікая як бы любоў, моя нейкая сімпатыя перакладчыцкая адчувае сваю запатрабаванасць. Зразумела, актыўнае поле ў 10 разоў вырасла, да, за год, і колькасна, і якасна, і рэгіянальна выходзяць, як бы выхадзілі, скажем, я так пазітыўна пра лета і восень. Думаю, калі людзей было больш відаць на вуліцах, іх можна было ў сотнях тысяч, да, палічыць. Зразумела, што гэтыя сотні тысяч не валодаюць мовай так, як нам хацелася б. Да? Але ў гэты момант я просто вот у восені ўключыў элементарныя навыкі перакладу, скажем, песень. Я пачаў ствараць беларускамоўныя версіі таго, што кожны разумее і ведае па-руску. Зноў-такі кажу, наш казачны чорна-белы свет, да яго вельмі пасуе мова дзіцячых мультфільмаў і фільмаў з наіўным пасланнем добра, скажем. Да? Я пачуў, напрыклад, у восені пра арышт Паўла Аракеляна, я прыводжу прыклады, так будзе больш пераканаўча, чым тэарэтызаванне. Да? Як можна зрэагаваць? Здаецца, ніяк. Адбываецца штосьці кепскае, цудоўнага музыку затрымлівай. Да? Я згадваю, што ён на клавішах з асаблівай сімпатыяй іграў у дварах. Ён у дварах іграў «Луч сонца залатова». Да? Я ўвечары раблю беларускі кавер гэтага і запускаю просто людзям, для якіх як бы для людзей перш за ўсё гэта не факт нейкай культуры, факт перакладу, гэта факт салідарнасці і падтрымкі. Да? Але разам з ідэяй падтрымаць затрыманага Паўла Аракеляна яны рэагуюць на ідэю заспяваць даўно па-руску вядомае па-беларуску. Да? Вось гэты нумар у мяне праходзіў энную колькасць разоў. Людзі нават
Ну, гэта, слухайте, гэта даўно правяралася на кітах нашай культуры. На Ўладзіміре Арлове, напрыклад, які свой суперхіты свае «Краіна Беларусь», там 10 векоў беларускай гісторыі ствараў не толькі па-беларуску, але і ў іншамоўных версіях, на экспарт, як бы, так? Так вось, нават рускамоўныя беларусы ў 10 разоў актыўней куплялі арыгінал, чым рускамоўную версію. Што гэта такое? Гэта сімвалічная падтрымка. Чалавек нават, які пасіўна валодае мовай, ён гатовы, а сёлета, мне здаецца, у падвойным вымярэнні гатовы гэта спажываць. Людзі, якія не гавораць, яны пры гэтым падпяваюць, падхопліваюць нават нейкія вершы рэпападобныя рэфрэнам разам з выступоўцамі, ведаюць на памяць беларускамоўныя песні. Ці зробіцца гэта першым крокам да сістэмнага пераходу на беларускую мову, гэта іншае пытанне, пра гэта можна фантазіраваць, але гэта ўжо наша задача мячик вкінуць, што называецца, зрабіць гэтую падачу. Спадарства, хочу попросить... Так, спадар Андрей, так, маленькая просьба до вас, как все ж таки «Луч солнца золотого», как по-белоруску, так сама версия уже у перекладе прогучала. Але я хочу попросить вас так уже трошку, напевно, на завершение нашей размовы, как вы поделились так само своей особистой рефлексией на сённяшні день, з якім настроем вы жывеце сёння. Разумею, што мы ўсе перажылі за гэты год некія там пад'ёмы эмацыйныя, спады, можа нават дэпрэсіўныя некія настроі. З якім настроем вы сустракаеце сённяшні дзень, з якім настроем глядзіце ў заўтрашні? Не варта толькі ўзгадваць пра надвор'е такое дажджлівае. Можа, Сергей? Сергей. Ну, па-першае, што я не губляю аптымізму, нягледзячы ні на што, і, в прынцыпе, ад пачатку не думал, што все так проста і все так дакладна, все адбудзецца. Але мы пабачылі адзін аднаго, мы пабачылі, наколькі моцная наша культура, наколькі моцная наша салідарнасць. І зараз, асабліва тым творцам, калі мы размаўляем пра культуру, зараз тыя творцы, якія зараз вымушаны з'ехаць, я пажадаю, конечно, захаваць ўсё, што они маюць, і яшчэ памножыць, таму што часам на Европе можна атрымаць падтрымку, ну, просто, чтобы супакоіцца і займацца творчасцю. Супакоіцца і далі тварыць для Беларусі, для нашай культуры. А не просто все кінуць, сказаць, все, трэба цяпер ісці там працаваць на заводы і все такое. І часам такая сумная гісторыя была ў Беларусі. І зараз гэта ёсць яшчэ мацней, што людзі разумеюць, што яны цяпер не могуць нармальна даваць канцэрты, хто застаўся, на жаль, в Беларусі, ці просто спрабуе нейкім чынам, то яны не могуць больш гэтым займацца, ідуць на іншай прафесіі там і так далей. Вось гэтага не хочацца. Сапраўды, я в свой час перажываў таксама в сваім жыцці такія этапы, калі трэба было працаваць там афіцантамі, грузчыкамі і так далей. Таму у гэты момант таксама трэба зразумець, ён нам дадзены, каб яшчэ стаць мацней. Сергей? Ну, я могу сказаць, што у мяне ёсць план, так, каб гэта все перажыць, потому што сапраўды, калі не структураваць гэта все і не падумаць наперад, то вялікая рызыка просто, ну, я не ведаю, захраснуць у дэпрэсіі, прыйсці да нейкіх там думак пра самагубства і все што заўгодна. Натуральна, вся нацыя траўмавана, і кожны з нас таксама, да не кожнага яшчэ просто дайшло на колькі. І таму вось у гэтым плане павінны быць першы пункт перажыць гэта ўсё, каб потым выйсці з гэтай сітуацыі ўжо з дапамогай нейкіх метадаў. Таму што, ну, канкрэтна, што да мяне, то мая мэта дапамагчы зараз як мага большай колькасці людзей в абранай сферы, потому што, ну, вось, калі разбіваць все ж таки на тое, што я магу, то есть натуральна хочацца, в прынцыпе, каб увесь свет быў шчаслівы, так? Але зрабіць я магу толькі канкрэтна, як бы, вось нейкае заданне. І гэта мяне пакуль вядзе і не дае апусціць рукі, потому што мы бачым, што адбываецца там з тымі ж праектамі, якія мы дапамагаем рэалізоўваем самі. Мы бачым канкрэтную там кейсы дапамогі, да, у нас іх там каля 300. І мы бачым, што мы нешта робім, што дапамагае перажыць іншым эту сітуацыю. Я думаю,
Неўзабаве мы, конечно, гэта все прааналізуем. Зараз, вот як я казаў, ёсць стадыя назапашвання гэтых усіх эмоцый. І ёсць тут плюс у тым, што гэта ўсё выйдзе звонку, у тым ліку ось тое, што зараз асэнсоўваецца ўнутры, тое, што зараз пішацца, тое, што зараз як бы робіцца ў шуфляду. Усе гэтыя песні, карціны, фільмы, спектаклі, яны накрыюць як бы просто нас, і мы будзем у гэтым ужо плавать и как бы с такими усмешками счастья, я думаю, что. Потому что мы уже отбылися, и далее техничная справа наладить гэты процесс так, как мы отбывалися уже, ну, системно, так як и іншыя народы. Мы гэты шлях павінны прайсці. Натуральна, что тут будуць у тым ліку ахвяры. На жаль, але гэта так. Гаспадар Андрэй Клявацка, як вы глядзіце? Пытанне да вас. Як вы глядзіце? настрой. Ваш настрой на сённяшні дзень. Вось як вы настроены больш? Мой настрой настрой добра інфармаванага аптыміста. Так, здаецца, Марк Твен называў песімістаў, але я ніколі не забываю пра оптыку бачыць у напалову пустой шклянцы яе напалову напоўненасць. Вось людзі кажуць, муры рухнуць, але з кожным днём напярэдадні будзе балюча і зразумела агонія, якая непазбежна скончыцца перамогай. Ударыць можа быць яшчэ мацней, чым б'е сёння кожны дзень. Гэта песімістычная частка таго, што я магу сказаць, але я таксама разумею некалькі рэчаў. Першае, нідзе за дзень да таго, як усё ляскалася, нельга было б сказаць, што ёсць вось 100%, стопудовыя сігналы, што мы пераможам, а перамога як бы надыходзіла. Да? Кожны марафонец, а мы даўно не карнавальныя спрынты бегаем, да? Вот спрынтарак нават з Алімпіяд у нас здымаюць, да? Мы бегаем марафоны. Мы ведаем, што за пару кіламетраў, а часам за 200 метраў да фінішу найскладанейшыя, найбалючайшыя часткі дыстанцыі. Трэба разумець, што балюча і цяжка не толькі нам. Калі нам страшна, мусім прыгадаць, што апанентам з іншага боку яшчэ страшней. Да? Калі нас часам вынітуе з зразумелых прычынаў, я часам сабе ўяўляю, што думаюць тыя, праз якіх нам непроста, і я вельмі ім не зайздрошчу. Гэта таксама сумнеўная нейкая псіхалагічная матывацыя, але тым не менш. Я разумею, што мы рушым апошнія кіламетры марафону. Да. Моцна баліць у баку, моцна раздзёртыя мазалі. Я вот, як аўтар перакладу муроў, скажу, што напярэдадні выбараў пераклаў іншую песню на тую ж мелодыю. На мелодыю песню каталанскага спевака, знакамітага барда Луіса Льяка, якая называецца «Слуп», лістакка. Чаму каталанцы спяваюць пра слуп? Бо ён адной літарай, адным гукам адрозніваецца ад слова лістат, дзяржава, рэжым, і кожнаму было ясна, які слуп валіць. Так вось, валіць неправільнае слова, зразумела, руйнаваць, да, знішчаць, секчы, скідваць, да, і гэтак далей. Мы 27 год гэтым займаемся, а да гэтага стагоддзя нашыя продкі зноў заканчваем тым, з чаго пачыналі. Да, ніколі не было занадта спрыяльных умоваў. Да, гэта заўсёды было тыя, хто ў Беларусі займаўся не толькі беларускамоўнай, любой культурай, яны ішлі супраць плыні. Яны трацілі 90% сваёй энергетыкі на пераадоленне як бы нетворчых нейкіх дадатковых, да, перашкодаў, якія стваралі абставіны. І мы ведаем па імёнах часам гэтыя абставіны, да, якія стваралі і ствараюць гэтыя перашкоды. Але я ведаю, што я веру, што мы ўсё бліжэй да гэтага фінішу. Ён будзе. І ўсе нашы інтэлектуальныя дзіцячыя праблемы скончацца, пачнуцца дарослыя.
Это значит, мы будем думать про іншае, што рабіць культурным дзеячам у нова набытай свабодзе. Да? Сёння мы ведаем, якую Беларусь мы, культурныя дзеячы, не хочам. Заўтра мы будем падзяляцца, сварыцца да хрыпаты і бойкі, не ведаю, дыскутаваць левыя, правыя, кансерватары, анархісты, за якую Беларусь гэта ўсё было, да? Наша змаганне, нашыя пратэсты, наша салідарнасць. Але гэта будуць дарослыя праблемы дарослых людзей, пакуль мы балюча вырастаем з нашага змрочнага дзяцінства. Ну так, бо правда ў гэтым нараджаецца менавіта ў дыскусіі. Спадарня Наталья, калі можна яшчэ вы? Ведаеце, я чалавек, які заўсёды імкнецца нешта станоўчае з любой сітуацыі для сябе вынесці. Вот я зараз думала, што менавіта. І разумею, што гэты амаль год, і ён шмат чаго змяніў, і былі розныя эмоцыі, быў розны настрой, як усіх. Мы пераможам, і мы не пераможам. Мы пераможам. І Цицін я ўжо не хацела ўжываць так. Ось. А за гэты год я сустрэла таленавітых, разумных, вольных духам людзей, якія, магчыма, у мінулым жыцці я б не сустрэла ніколі, і я ўбачыла колькі іх. І менавіта гэта адкрыццё вось гэтых людзей і вось гэтай з'явы для мяне дае мне падставу быць упэўненай, што мы пераможам. І таксама лічу, што гэта ўжо блізка. Большая частка шляху пройдзена. Засталося, не прагнозы ж даваць, гэта такая справа дрэнная, але гэта будзе і будзе хутка. Немагчыма такую колькасць, пераважную колькасць беларусаў, якія так праявілі, перамагчы. Это просто немагчыма. Мы пераможам. Это абавязкова. Ці магу я, паколькі мы пра культуру кажу, дакінуць сваю любімую думку, я яе перыядычна думаю, паўтараю. Мне хацелася б верыць у нашу памяць. Сябра пазнаецца ў бядзе, да? Гэта відавочна. І тыя выпрабаванні года для беларускай культуры, гэта сапраўды каласальнае выпрабаванне, але і каласальнае вызваленне нейкіх рэсурсаў эмпатыі, салідарнасці, сапраўды сяброўства для людзей. Незнаёмыя суседзі знаёмяцца і робяць агульную справу. Да? Тэатр паўстае амаль цалкам, у яго захапляюць сцэну, але ён знаходзіць праз YouTube-каналы столькі гледачоў, колькі не снілася б сцэне ніводнага тэатру. Да? Вольны хор, асобная як бы размова. Так вось, я веру ў нашу памяць, несумненна, што заўтра, гэта метафарычнае заўтра, да яго можа быць месяцы і месяцы працы і трывання. Мне б хацелася, каб мы ў гэтым шчаслівым заўтра не забылі, якую ролю адыграла і адыгрывае культура ў непростыя часы. Это значыць, зноўкі паўтару сваю любімую думку, выбіраючы паміж кніжкаю і півам, можа быць, хтосьці згадае паэтаў і музыкаў, якія прыходзілі ў двары яму іграць і прыносілі свае кніжкі, і, зэканоміўшы на піве, ён набудзе кніжку. Думаючы, ісці ці не ісці ў тэатр, ён згадае YouTube-канал вольных купалаўцаў і пойдзе ў тэатр. Думаючы пра оперу, можа быць, пераадолець свой скептыцызм не опернага чалавека, але згадае Маргарыту Леўчук і пойдзе паслухаць беларускую оперу і гэтак далей. Усім нам гэтай памяці пра цяжкія часы выпрабаванняў у блізкім будучым шчаслівым часе. Хай усё будзе добра, а з культурай, з самім жаданнем зрабіць крок насустрач культуры будзе не горш, чым зараз. Так, і здаецца, такое выдатнае завяршэнне. Культура вядзе нас наперад, і, канешне, абавязкова робіць лепшымі. І, напэўна, мацней за дыктатуру.
Дзякую, шаноўная, за гэтую размову. Зразумела, гаварыць можам яшчэ шмат чаго не закранулі. Будзе магчымасць яшчэ пагаварыць тут нам на працягу фестывалю. Я прыгадаю, што ў студыі фестывалю абуджаных тутак былі Наталья Задзяркоўская, цяпер адказная за культуру і нацыянальную спадчыну ў Народным антыкрызісным управленні, Сергей Будкін, кіраўнік Рады беларускай культуры, беларускі паэт і перакладчык Андрэй Хаданович і музыка-інструменталіст, кіраўнік установы традыцыі, ініцыятар спеўных сходаў, заўсёды гэта падкрэсліваю, гэта важная з'ява таксама вельмі ў нашай культуры, Саржук Доўхушаў. Шчыра вам дзякую, размаўлялі Яна Запольская, Улад Грынеўскі з беларускага радыё «Рацыя».